Улады могуць цалкам зблакаваць YouTube у Беларусі. Увечары 3 сакавіка платформа раптам выдаліла 3 дзяржаўныя каналы: Белта, СТБ і АНТ. Гэта выклікала вельмі вострую рэакцыю Мінінфарма і прапагандыстаў. Міністэрства заявіла, што негатыўна ацэньвае гэта недружалюбны і беспастаўны крок і пакідае за сабой права на прыняцце неабходных мер рэагавання. А супрацоўнікі дзяржвыданняў сталі наўпрост патрабаваць поўнай блакіроўкі YouTube і прызнання яго экстрэмісцкім. Верагодна, што каналы беларускай прапаганды выдалілі з-за санкцый, накладзеных на іх уласнікаў. Хутчэй за ўсё іх рэгістраваў той ці тыя, хто ў санкцыйным спісе. Як расказаў нам Франак Вечорка, гэтыя каналы меліся быць заблакаваныя даўным-даўно ў выкананні санкцый, накладзеных на іх уласнікаў гэтых каналаў. А раней мы падымалі гэтае пытанне з Google, і яны казалі, што блакуюць каналы ў выкананні санкцый у тых краінах, якіх да іх звяртаюцца. Што паслужыла поўнаму блакаванню і чаму менавіта цяпер, гэта мы паспрабуем высветліць на бліжэйшым часам, азначыў Вечорка.